Ну, буслічак, покаштуй, калі ласка. Ой, не. Один глыточак. Ой, понюхай, як смачно. Ой, нюхать яго не хочу. Ой, что с тобой робить? Ой, девчонки, хлопчики, добрый вечер. Ой, привітання, сябры. Ну, хоть вы буслику скажите, что молочко трэба пить, оно вельми корыстное для усіх деток, а тем более для бусликов, как дзюба была моцная. Ну, попей. Не. Девчонки и хлопчики, лепей скажите няне Полинце, что яно не смачное. И ничего яно не бе. Мусите плевку на ім ёсць. Няма, погляди. Ну, няма, сапраўды, усё роўна я яго спытаць не буду. Ну, чаму? Молочко вельми смачно, и ты раней яго любіў. Что здарылася? Просто это было раней, калі я маленькі быў. А, значится, зараз ты вялікі. Вялікі? А мне сказали, что вялікае молоко не п'юць. Сказали, значит. Пачынаю разумець, что здарылася. И хто табе гэта сказаў? Ой, вялікія хлопчыкі са двара, ім по 10 гадоў. Вось. И что яны яшчэ табе сказали? Што той, хто любіць малачко, той яшчэ малы. И ты вырашыў адмовіцца ад смачненькага і карыснага малачка, каб ніхто не палічыў цябе малым? Ну так, інакш яны скажуць, што я малакасос і гуляць з сабой не возьмуць. А мне на вушка скажаш, пакуль ніхто не чуе, любіш ты малачко на самой справе ці не? Вельмі люблю. Я так і думала. Ой, буслик, ой, сустрэліся б мне тыя хлопчукі, я б з імі пагаварыла. Ой, не трэба. Я і не буду. А у мяне ёсць ідэя. Якая? А давай, буслик, мы спытаем у гледачоў, хто з іх згодны з тымі хлопчукамі. Упэўнена, іх будзе вельмі мала. Думаеш? Зараз праверым. Сябры, асабліва тыя, каму 10 і болей гадоў, як вы лічыце? Малачко смачнае? Ці яно для зусім маленькіх? А? Буслик, ты чуеш? Ага, большасць кажа, што любіць малачко. І яго можна піць усім, хто захоча. Ого! Нават 12 і 13-гадовыя хлопчыкі за малачко. Ну вось бачыш, а твае знаёмыя просто прыдумалі абы што, а ты і паверыў. І праўда паверыў, і дарэмна. Вось бачыш, трэба жыць сваім розумам, а не чужым. Вось гэта і значыць быць дарослым. Што, правда? Нават не сумнявайся. Ура! Няня Полинка! Тады давай сваё малачко, не шклянку, а цэлы збан. Ого! А табе не стане дрэнна ад такой колькасці? Не, у самы раз, бо я цэлы дзень трымаўся без малачка і засумаваў без яго. Вось табе. Толькі не адразу ўсё пі, а патроху. Не хвалюйся, у мяне дзюба замест саломінкі будзе. Ой, якое смачненькое молочко! Ой, як мне тебе не хапала! Ну что, попил крыху? Ага, дякуй, попил. О, только не забирай збан, я потом яшчэ попью. Бусличек, а ты ведаешь, кто нам дае молоко? Няня Полинка, это же все ведают. Так кто, откажи? Магазин, там яго бяруць. Буслик, ну ты даешь. Ну что? Дзяўчынкі, хлопчики, вы бачите, наш буслик не ведае. Чем насмехаться, лепей бы просто сказали. Прабач, я не насмехаюся, а здзіўляюся. Ну да хто гэта, хто? Коровка! Сапраўды, чаго гэта я? Я заўсёды ведаў, просто забыў. Ну нічога, бывае. Мусіць таму, што ты сёння цэлы дзень не піў малако. Ой, правильно, тады трэба яшчэ папіць. А ты ведаеш, што карова адна з самых даўніх сяброў чалавека, разам з канём, сабакам і кошкай, якая гуляла сама па сабе. Правда? І даўно яны пасябравалі? Ого! Шмат тысяч гадоў таму.
Ничто себе. І вось як расказваецца ў адной казцы. Адна вельмі дасціпная жанчына назбірала духмянага сена і паклала яго на сонейку прасушыцца. Яна спецыяльна зрабіла гэта, каб прывабіць пахам сена дзікую карову, што жыла непадалёк. Ой, як цікава! І што было далей? Карова прыйшла? Так, яна попросила жанчыну: «О, прыгожая, разумная жанчына, дай пакаштаваць твайго духмянага, смачнага сена». І жанчына дазволіла? Канешне, яна ж была вельмі дасціпнай, і ёй трэба было самой карміць сваіх дзетак. І жанчына прапанавала: «О, дзікая карова, я буду кожны дзень частаваць цябе гэтым духмяным сенам, калі ты кожны дзень будзеш мне даваць свайго малачка». І карова згадзілася? Падумала крыху, вось так зморшчыла свой лоб і згадзілася. Ура! І з таго часу усе нашчадкі каровы жывуць побач з чалавекам. І частуюць нас смачненькім малачком. Усё, я дапіў. Буслик, ты рекордсмен! А животик не заболит от такой колькости? Не заболит, няня Полинка. Ой, дзякуй табе, няня Полинка, за ўсё. І за тое, што дапамагла мне зноў з малачком пасябраваць, і за цікавую казку таксама. Калі ласка, але гэта яшчэ не ўсё. Ой, а што яшчэ? Мультик, вядома. Класна! Глядзім. Ай, няня Полинка. Што? А чаму ў мяне вочкі заплюшчваюцца? Таму што ты зараз заснеш. І не дзіва, столькі малачка выпіў. Вось я на цябе і змарыла раней часу. Зразумела. Давай тады хутчэй развітвацца і ў ложачак. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І цікавых вам сноў. Ну ўсё, хадзем спаць, хадзем. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.